Добрый день. Меня зовут Матяс Варвара. И я расскажу верш Владимира Дубоўкі «Залатая асенняя раніца». Залатая асенняя раніца, з хараством ты на свеце адна. Сонца ў пушчы глыбока купаецца, ніяк не дастане да дна. Мітусіцца лісцё па аселіцы, як дзіўна матыльком метульгі. І ўзвее яе яна, і пасцеліцца, распаветрыцца на берагі. А яны, берагі, беражыстыя, не стрымаюць асенні напеў. І ліецца, і віецца сакрысты ён, разгортваючы каля дрэў. Прытулі, прыхіні на апошняй і згадай гэты дзень залаты, што над пушчай згалелымі пожнямі рассыпаў залатыя лісты, рассыпаў, раскідваў прыгоршчамі на акрасу, на жаль, на ўспамін. Развітальная хвіля, найгоршая, яна можа і сэрца спаліць. Не бядуй, не гаруй пад цяжарамі, мне не ісці, шчасцю іх не шукаць. За балотамі гніць, за выгарамі, прамяніцца пярэстая гаць. Не гаруй ты, дарэмна заплакала. Я прыйду, я вярнуся ізноў. Лёс для ўсіх не бывае аднакавы і для тых засмучоных лістоў. Залатая асенняя раніца, з хараством, з пекнатою, бывай, уже сонца за пушчу хаваецца, кармазынам гарыць небакрай.